Прывітанне, даражэнькія, з вами зноў я, Зміцер, і нарэшце 16-я частка жыццяразброенага чалавека Сергея Пісецкага. Быў збой в чытанках таму, што в версіі, з якой я чытаю, не было адной старонкі і работа стала. Але дзякуючы маім зваротам в розных чатах знайшоўся чалавек, які дапамог вырашыць гэту праблему. Нават два. Адзін чалавек пачаў шукаць сярод знаёмых і знайшоў чалавека там, дзе не чакалось. На жаль, яны прасілі не называць сябе, пагэтаму я скажу толькі так. Адзін з гэтых людзей з Сакартвэла, з Батумі, а другі чалавек з Беларусі. Дзякуй вялікі, і я думаю, будзе справядліва, калі вы таксама напішыце ім дзякуй у каментах. Ну і, в прынцыпе, любы камент будзе на плюс. Стаўце падабайку і расшарвайце гэту чытанку. Уступнае слова сёння ў мяне з-за радасці, што я змог гэта зрабіць, занадта доўгае атрымалася. Прабачце, калі гэта каго напружыла, і паехалі! 16-я частка. Еду ў Барановічы праз Ліду. Калі цягнік рушыў з Вільні, я адчуў, што цяжар спаў з майго сэрца. Знікнення Сабады, якога не мог знайсці нават праз яго брата, вельмі непакоіла мяне. Акрамя таго, кватэра Якуба была зачынена. Такога раней не здаралася. Таму ў мяне былі благія прадчуванні. Раптоўная хвароба Колькі таксама зрабіла на мяне прыкрае ўражанне. Колька быў дагэтуль поўным запалу, досціпаў, задумаў. Раптам убачыў яго вельмі заныкшанага, з каляймом смерці на твары. Цяжка было паверыць, што гэтая змена адбылася на працягу некалькіх дзён. Я спадзяваўся, аднак, што грошы, якія я даў, дапамогуць Кольку вернуць здароўе. Адзіным светлым момантам, які я хаваў у сэрцы бысалодкую таямніцу, быў пацалунак Алены. Я ўспрымаў яго за усмешку шчасця і прэзент ад дзяўчыны, якая авалодала маімі пачуццямі. Надалей я думаў пра яе не як пра пачуццё, не як пра рэальную постаць, але як пра істоту, якую прысніў ці прымарыў. Раней я не ведаў, куды ехаць з Вільні, але калі атрымаў ад Колькі адрас Паўла ў Барановічах, пастанавіў яго адведаць. Мы былі знаёмыя з дзяцінства, сябравалі. Разам хадзілі ў школу і дзяліліся ўсім уражаннямі, думкамі, слодычамі. Гэтае сяброўства пакідала добрыя ўспаміны, і мне падавалася, што яно трывае надалей, нягледзячы на доўгае расстанне. Павел таксама пайшоў добраахвотнікам у войска і служыў у адным узводзе з Колькам. Па вайне ён не вярнуўся да сям'і ў Менск, яму пашчасціла знайсці працу на варшаўскай чыгунцы ў Барановічах. У яго была тэхнічная адукацыя, і ён быў добрым чарцёжнікам, але працаваў цяпер манцёрам. Добрая прафесійная кваліфікацыя дазволіла яму лягчэй знайсці працу. Такую інфармацыю меў Колька. Цягнік затрымаўся ў Лідзе на палове дарогі да Барановіч. Была гэта вузлавая станцыя, і цягнік тут стаяў даўжэй. Я пайшоў у буфет і выпіў гарбаты. З цікаўнасцю аглядаў вакзал, на якім нядаўна быў з Сабадам. Я не баяўся, што нехта пазнае мяне, бо хто ж мог пазнаць у сціпла і добра адзетым маладым мужчыну таго селяніна, кудлатага, няголенага, нязграбнага, з торбаю пад пахаю і пугаю ў руках. Тая сітуацыя, не ўсё, што пасля здарылася, нават мне самому падаваліся дзіўнымі і амаль несапраўднымі. Я не мог зразумець, як я здолеў некалькі гадзін граць ролю дурнога селяніна і ўводзіць у зман мноства спрытных людзей. А ў звычайным жыцці не ўмею лгаць, і мне не прыходзіла да галавы думкі некага ашукаць. Я саромеўся нават настойліва прыпамінаць пра тое, што мне належала. А той крадзеж дробны, але крадзеж. Але ці жыў я тады нармальна? Ці не быў я ў сітуацыі вернага сабакі, якога гаспадар раптоўна перастаў карміць? А тыя грошы, яны не мелі для мяне вартасці, не цешылі. Былі не толькі чужымі, але і марнымі, нават агіднымі. Калі ў мяне былі ўласныя грошы, добра заробленыя, я цаніў іх, шанаваў кожную рэч, якую за іх набыў, задумваўся над выдаткамі, а цяпер не засмуціўся б,
калі б яны згінулі. У Барановича я прыехаў увечары, узяў брычку і загадаў ехаць у гатэль. У які? Спытаў рамізнік. У добры, можа ў Новарасійскі. Добра. Гэты добры гатэль быў зусім нікчэмным. Зрэшты, у Барановичах лепшых не было. Я спытаў уласніцу гатэлю, жыдоўку, ці можна каго паслаць, каб аднесці ліст. Яна сказала, што пашле хлопца. Я напісаў Паўлу, што прыехаў у Барановича на некалькі дзён і хачу яго пабачыць. Я прасіў, каб ён адведаў мяне заўтра, а другое апоўдні і паабедаў са мною. Павел жыў на вуліцы Шырокай, недалёка ад гатэлю. Мне карцела нават пайсці да яго, але я хваляваўся, што спраўлю клопат сябру. Я хацеў яго папярэдзіць. Я даў хлопцу ліст і 200 марак за турботы. Я прасіў, каб ён зараз жа аднёс, і калі застане адрасата дома, пачакаў адказу. За паўгадзіны хлопец вярнуўся і ўручыў мне складзеную некалькі разоў паперку. Павел пісаў: «Дарагі Міхасю, я вельмі цешуся, што ўбачу цябе. Я вызвалюся заўтра раней з працы і дакладна а другой прыйду да цябе. Сардэчныя вітанні, Павел». Назаўтра я абудзіўся раней, пайшоў агледзець горад, які зрабіў на мяне сумнае ўражанне. Я спадзяваўся, што ўбачыў ім нешта цікавае, але не пабачыў. Мне не трапіўся аніводны харошы будынак. Малыя аднапавярховыя дамкі, пераважна драўляныя, нязменна шэрыя, панурыя, сярод патанулых у брудзе вуліц, з якіх толькі 2 былі выбрукаваныя. Ходнікі былі з дошак, і дзе-нідзе з цэглы. Паўсюль была гразь, а ў ёй швэндаліся козы. Праўда, вельмі задаволеныя з гэткага стану рэчаў. Цэнтр гораду, вялікі рынкавы пляц, быў вялікай калюгай, у якой адбіваліся, як у люстры дамы, што стаялі ўздоўж рынку. Я вярнуўся ў гатэль раней, чым збіраўся, і чакаў Паўла. Ён прыйшоў дакладна а другой. Калі ўбачыў мяне, развёў шырока рукі і закрычаў: «Ты прыгожа апрануты, табе, відаць, добра шчасціць». Па-рознаму бывае, цяпер крыху лепей, але і галечы зазнаў досыць. Мы сардэчна прывіталіся, я не ведаў гораду, таму папрасіў Паўла, каб правёў мяне ў якую добрую рэстарацыю. Мы пайшлі ў багатэль. Установа была малая і благая, але высветлілася, што лічыцца тут найлепшай. Мы пачалі абед з халодных закусак і гарэлкі. Павел расказаў пра сваю матэрыяльную сітуацыю, наракаў на цяжкую працу, малыя заробкі, на жыццё ў гэткай дзіры, дзе няма ніякіх забаў. «Колькі ты зарабляеш?» – спытаў я яго. 25 000 штомесяц. Не хапае ані на ежу, ані на адзежу, ані на жытло. А жыць трэба. Я выняў з кішэні партманет, напханы грашыма, адлічыў 25 000 марак і звярнуўся да сябра. Памятаеш, як дзяліліся хлебам з маслам і яблыкамі? Падзялюся з табою і цяпер. Вазьмі гэтыя грошы. Можа, табе ў нечым дапамогуць. Будзеш мець 13-й заробак. Не выпадае мне. Бяры. У мяне зараз досыць грошай. Сябра падзякаваў мне сардэчна, але дзіўная рэч. Як час змяняе людзей. Заўважыў у даўнім мілым і добрым хлопцу шмат новых непрыемных рысаў. Найперш здзівіла мяне няўстаннае енчанне, стагнанне і нараканне на жудасныя злабеды. А пры гэтым ён быў добра апрануты, і заробак яго не быў надта малы, і ведаў шмат людзей, якія зараблялі меней, але жылі зносна. Акрамя таго, яго вочы, мітуслівыя, мацаючыя, свідруючыя, Павел вельмі змяніўся. А можа, быў такі самы і раней, а я гэтага не заўважаў. Сябра правёў мяне ў гатэль, мы развіталіся да вечара. Я паклаўся спаць, бо не меў што рабіць. Павел абудзіў мяне, калі было ўжо цёмна. «Хадзем, пазабавімся», – прапанаваў я. «Няма дзе, хіба што ў кіно». «А дзе павячэраем? Там ёсць рэстарацыя». «Выдатна, хадзем». Мы скіраваліся ў рэстарацыю, якая таксама называлася кіно. Павячэралі і выпілі шмат гарэлкі. Я піў багата, бо мне было сумна. Павел жа прапускаў сваю чаргу. Казаў, што пасля гарэлкі будзе хворы.
Пасля мы пайшлі ў кіно. Больш за гадзіну я глядзеў на нейкую любоўную трагедыю. Фільм быў дрэнны і нудны. Стужка часта рвалася, што гледачы суправаджалі тупаценнямі, грознымі заўвагамі ў бок кінамеханіка. Было горача і задушна. «Хадзем адсюль», прапанаваў я. «Не магу глядзець на такі глум». Мы вярнуліся ў рэстарацыю па каву. Але я паправіў свой настрой вішнёўкаю. Калі пасля выйшлі на двор, я быў сапраўды п'яны. Ноч накрывала горад чорным абажурам. Неба, зямля, прастора, все было чорнае. І толькі дзе-нідзе маячылі промні ліхтароў, паветра было парным. «Хадзем да дзевак», прапанаваў я Паўлу. «Тут няма прыгожых дзяўчат. Ёсць некалькі, але апошняга гатунку». «Няма? За добрыя грошы будуць. Прывядзі мяне ў гатэль. Дам 10 ці 15 тысяч і будзе дзеўка. Пераканаешся». Павел нейкі час разважаў і пасля сказаў: «Ведаю адно месца, пышная баба, швачка, ножкамі дазарабляе на капелюшыкі. Можам туды пайсці. Рушым». Мы затрымаліся ў цёмным завулку, Павел адчыніў брамку, і мы ўвайшлі на падворак. Я не мог нічога ўгледзець наўкол. Сябра загадаў мне пачакаць каля дзвярэй у сянях, а сам пайшоў у сярэдзіну, каб даведацца, як там ёсць. Доўгі час я чакаў на падворку, пасля адчыніў дзверы ў сені. Паволі пасоўваўся наперад, выцягнуўшы перад сабой рукі, даткнуўся далонямі да якіхсьці дзвярэй. Мне падалося, што я чую ў глыбі жытла размову і злы мужчынскі голас, падобны да голасу Паўла. У пэўны момант я абапёрся далонню аб сцяну і паспешна яе аддзёрнуў, падрапаў скуру аб нешта вострае. Асцярожна мацаючы сцяну, знайшоў павешаную на ёй сталярскую пілу. Я вярнуўся на падворак і прычыніў дзверы. Праз доўгі час Павел выйшаў з хаты. Я ледзьве мог разгледзець у цемры яго твар. Ён пачаў ціха гаварыць. Я пытаў, колькі яна хоча за курс. Яна казала, што калі добра заплаціш, дык згодзіцца. А вартая граху. Што ёй сказаць? Калі б быў цверазейшы, можа, здзівіла б мяне такое дакучлівае пасярэдніцтва. Але тады мне не звярнуў на гэта ўвагі. Я сказаў: «Дам 10 тысяч, бо ты так яе хваліш». «Добра, давай капусту». Яна бярэ наперад, не верыць мужикам. Я выняў з партманету 2 банкноты па 5 тысяч і даў іх Паўлу. Ён ізноў пайшоў у хату, неўзабаве вярнуўся і пачаў мне шаптаць: «Я правяду цябе, пойдзеш з дзвярэй проста. 6 крокаў да ложка, яна чакае. Не кажы нічога і не палі святла, бо за сцяною жывуць суседзі. Яна баіцца, каб яе не абмаўлялі. Я чакаю тут, не сядзі там вельмі доўга». Ён правёў мяне ў кухню, я адчуў гэта па паху. І там адчыніў дзверы, выпхнуў мяне ў глыбіню пакою. Я зрабіў некалькі крокаў наперад і даткнуўся каленямі краю ложка. Нахіліўся, мацаючы рукамі, даткнуўся далонню цёплай гладкай рукі. Дзяўчына сапраўды мела добрую фігуру. Мела сакавітае гнуткае цела, але была бяздзейная, як лялька. Цемра і таямнічасць сітуацыі павялічвалі яе чароўнасць. Праз пэўны час я адчуў, што калі я застануся тут даўжэй, пачну ванітаваць. У пакоі было вельмі душна. Я хацеў выйсці на свежае паветра, з цяжкасцю апрануўся і сказаў дзеўцы: «Дабранач, пані». Я хацеў развітацца поціскам рукі, але, не кажучы ні слова, яна адапхнула маю далонь, як бы захвочваючы да хуткага сыходу. На падворку да мяне падышоў Павел. «Ужо? Так? Але мяне ледзьве не званітавала. Так там горача і задушна». Калі пасля развітання ля ўваходу ў гатэль, Павел спытаў мяне: «Як баба? Спадабалася?» «Дзеўка як дзеўка, з нагамі, рукамі і ўсімі дадаткамі». Назаўтра Павел прыйшоў раней у гатэль. Мы доўга размаўлялі, а пасля выбраліся на шпацыр. У пэўны момант сябра сказаў: «Маю клопат. Хацеў нават параіцца з табою, як паступіць». «Які клопат?» «Хачу жаніцца. Ёсць тут адна дзяўчына, зусім бедная сірата. Мы закахаліся, можа, удваіх нам было б лягчэй жыць. Жонка даглядала б мяне заўсёды. І дом. Дык што, бяры з ёю шлюб і ўсё». Лёгка гэта сказаць, але цяжка зрабіць. Чаму?
Трэба мець адпаведныя ўборы, падрыхтаваць жытло, ну, і шлюб каштуе. На нейкі час я задумаўся, а пасля сказаў: мог бы табе дапамагчы, але баюся, што пасля, калі не будзеш ёй шчаслівы, будзеш злаваць на мяне. Прыяцель узняў рукі ўверх. Але ж гэта адзіны мой паратунак, бо так жыць, як я жыву, сэнсу няма. А каб ты яе ведаў, якая працавітая, гаспадарлівая. Ведаеш што? Можа, ты прыйдзеш да нас сёння на абед, убачыш яе, і тады мне скажаш, што думаеш пра гэта. Неўзабаве мы развіталіся. Сябра пайшоў да нарачонай, каб прыгатаваць лепшы абед. Вярнуўся да мяне за 2 гадзіны. Мы падаліся ў горад. Я хацеў купіць гарэлкі і закускі. Па дарозе сябра сказаў: я хацеў нават жыць у яе. Гэта было б нашмат танней, чым здымаць пакой у чужых людзей. А пакой у мяне такі, што нікога не магу запрасіць. Але ведаеш, нельга жыць у яе, каб не псаваць яе рэпутацыі. І я пазнаёміўся з нарачонай Паўла. Была гэта надзвычай мілая граджанка, бляндынка з тварыкам лялькі, з ямкамі на шчочках. Увесь час яна была збянтэжаная і не брала ўдзелу ў размове, але стварала сімпатычнае ўражанне. Абед быў вельмі добры і шчодры. Я нават дзівіўся, што нарачоная Паўла ўмела гэтак смачна ўсё прыгатаваць і ладна падаць. Калі я падпіў і трохі расчуліўся ўспамінамі сябра пра нашае дзяцінства, звярнуўся да яго. Памятаеш нашу размову пра тваю задуму жаніцца? Так. Колькі табе патрэбна грошай? На ўсё? Так. Толькі сціпла. Нарачоная Паўла, якую ён называў Стэфка, выйшла на кухню. Павел, хмурачы бровы, лічыў нешта ў думках. Нарэшце ён сказаў: калі б меў 100 000 марак, гэтага хапіла б. Але што пра гэта казаць? Гэта для мяне капітал. Я дам табе гэтыя грошы, сказаў я. Але з якой рацыі? Каб табе дапамагчы. Бачу, што маеш нявесту сапраўды вельмі мілую. Варта, каб з ёю ўзяў шлюб. А грошы будуць як пазыка. Калі-некалі пабагацееш, аддасі мне. Калі так, я вазьму ахвотна. Дзякую сардэчна. Ён пачаў паціскаць мне далонь. У пакою ўвайшла Стэфка. Павел звярнуўся да яе. Падзякуй, любая, пану Міхалу, ён збавіў нас ад клопату. Яна зачырванелася і сказала: шчыра дзякую. Я даў сябру грошы, абед зацягнуўся дапазна. Павел піў мала, яго нявеста наогул не піла, затое я спаражняў кілішак даволі часта. Заліваў алкаголем горыч, якую багата меў у душы. Але ў пэўны момант адбылася рэч, якая мяне папросту ўразіла. Я ледзьве мог стрымаць хваляванне. Я заўважыў на шыі Паўлавай нявесты пукаты шрам, які ішоў наўскось. І прыгадаў, што учора, калі ў цемры песціў дзеўку, да якой мяне прывёў Павел, намацаў пальцамі на яе шыі шрам. Не ведаў, чаму мяне гэта зацікавіла. Мне карцела запытаць, адкуль у яе той шрам. Але я памятаў, што нельга размаўляць. Сённяшняя заўвага прыгадала мне ўчорашнюю ноч. Гэта яна. І ложак у глыбіні пакою, той самы пакой? У мяне не было сумненняў, што ўчора ўвечары я быў тут. Але як Павел мог нешта падобнае зрабіць? Гэта жахліва. Намовіў прастытутку ці дзяўчыну лёгкіх паводзінаў, каб удавала яго нявесту і гэткім чынам выцягнуў у мяне грошы на шлюб? Мяне не цікавілі грошы, якіх у мяне было шмат, і якія я сам ахвотна даваў, калі меркаваў, што могуць некаму добраму чалавеку палегчыць жыццё, але засмуціла мяне подласць даўняга сябра. Я пачаў уважліва прыглядацца да дзяўчыны. Яна заўважыла гэта і расчырванелася. Калі пазней я выходзіў з хаты, я ўбачыў у сенях сталярскую пілу, што вісела на сцяне, аб якую я ўчора падрапаў сабе далонь. Развітуючыся, я сказаў дзяўчыне, асабліва акцэнтуючы словы: вялікі вам дзякуй за прыемна праведзены тут час. Амаль з жахам яна пазірала мне ў вочы. Можа, адчула, што я нешта падазраю. Але Павел гэтага не заўважыў. Вечарэла. Ішоў з Паўлам вуліцамі, гэтаксама цёмнымі, як і ўчора. Мне не карцела размаўляць. Я не прапанаваў яму, каб ён зайшоў да мяне. Ты не казаў мне, як доўга будзеш тут, мовіў Павел перад адыходам. Бо сам не ведаю. Шчаслівы чалавек, маеш ладу над сваім часам. А я прывязаны да працы, як конь да бегавой дарожкі.
Я адказаў яму. Я ведаю шмат людзей у Вільні, зарэгістраваных на біржы працы, якія моляць прывязаць іх да якой-небудзь дарожкі. Але не для ўсіх ёсць месца. Мы развіталіся да заўтра. Павел сказаў, што прыйдзе да мяне толькі пасля працы. Я пайшоў у гатэль і доўга сядзеў у цемры. Мне не хацелася запальваць святло, а горад абрыд мне яшчэ больш. На яго падаў цень дрэннага і подлага ўчынку даўнейшага прыяцеля. Я заплаціў за пражыванне ў гатэлі і пешкі падаўся на вакзал. Цягнуўся па гразі вуліцамі, пасля сцежкаю каля шашы. Цяжка было выгнаць з думак Паўла і яго нявесту. На вакзале, часова арганізаваным у драўляных бараках, я даведаўся, што цягнік да Берасця адыходзіць толькі а першай ночы. Мне давялося чакаць некалькі гадзін. Пайшоў у буфет і ўзяў вялікі куфаль піва. Пасля сеў за столікам і сонна назіраў за людзьмі, што знаходзіліся ў зале. Каля майго століка сядзеў чыгуначнік, які піў гарбату і еў хлеб з маслам, загорнуты ў паперу. Пасля ён пачаў праглядаць нейкія блянкі. У нейкі момант ён скруціў цыгарку і хацеў запаліць, але не меў агню. Ён падышоў да мяне і папрасіў запалак. Забыўся дома, хацеў купіць у буфеце, але няма. Даў яму агню, ён падзякаваў і спытаў, ці можа прысесці да майго століка. Я не меў нічога супраць гэтага. Неўзабаве мы пачалі размаўляць. Выявілася, што чыгуначнік паедзе тым самым цягніком, які чакаю і я. Падчас размовы я спытаў яго. «Можа, ведаеце манцёра?» – вымавіў прозвішча Паўла. «А як жа? Я ведаю тут усіх, а ў яго нават некалькі разоў быў. Не ведаеце, колькі ён плаціць за кватэру?» «Нічога ён не плаціць, жыве ва ўласным доме, нават сам здае 2 кватэры і некалькі пакояў. Бярэ добрыя грошы, бо ў нас, ведаеце, жытла не стае. Горад расце, людзей прыбывае, а будуецца мала. Дом мае ў пасах». «Так, во-во, гэта быў пасах пані Стэфаніі, яна дачка чыгуначніка, прыгожая дзяўчына, і ён нішто сабе. Даўно яны пажаніліся?» «2 гады як, вы іх ведаеце?» «Не, чуў ад сябра, які разам з ім служыў у войску». «Ах, так, прыстойныя людзі, і ён, і яна вельмі прыстойныя. Як быццам бацька пані Стэфаніі вяселле спраўляў, дык за 100 гасцей было. Ну, а цяпер жывуць, добро нажываюць, у іх вялікі сад, таксама пасах, бо яна адна ў сям'і. Незадоўга да адыходу цягніка я купіў квіток першай клясы да Берасця. Заўсёды ездзіў 3-й клясай, а цяпер 1-й. Чаму я мушу сабе шкадаваць? Раскідываю грошы, таму магу заплаціць за камфорт для сябе».